Привітання, дороженькі. Привітання, Батумі родне. Сёння паговору з чалавекам, які крышачку добра разбирается в юридичной сфере визарана. Можете представиться? Да, меня зовут Ірина, літера Лекс. Мне здаецца, у Батумі нас уже ведаюць трошки, таму вось мы давно жылі у Батумі, вельмі любім Батумі. Час ад часу наведваем, калі ёсць такая магчымасць, і спадзяюся, яна ў нас яшчэ будзе. І вельмі спадзяюсь, і спадзяюсь, што будзе ва ўсіх нас таксама такая магчымасць максімальна доўга. Чаму менавіта так я зараз гавару? Таму што пашлі чуткі апошні тыдзень, магчыма, нават больш, што вельмі шмат беларусаў не пускалі ў Сакартвэла. І вось што вы можете сказаць? Якія-то назіранні, насколькі гэта рэальна было масава, і ці працягваецца далей? Не, глядзіце, я скажу так, што я не назову гэта масава. Масава для мяне гэта, калі я ведаю асабіста, напрыклад, 10 альбо 20 асоб. Калі я бачу гэта, ну, скажем, раз на тыдзень, да, можа быць, і калі людзі звяртаюцца і пішуць нават у асабістыя, мяне не пусцілі, што рабіць, куды далей ехаць. Зараз людзі ўжо не спрабуюць нават вяртацца ў Грузію, таму што калі табе кажуць, можна спрабаваць яшчэ другі раз прайсці. Але каб вы разумелі, што трэці раз, калі вы вяртаецеся, вы едзеце трэці раз, спрабуеце перайсці грузінскую мяжу, і вас не ўпускаюць, то калі вы прыходзіце да Турэччыны, то вас могуць там таксама не пусціць. Таму што кожны раз, калі вы ходзіце да грузінскай мяжы, перасякаючы турэцкую, вам зноў потым абнулююць, як быццам вы зноў не пакінулі тэрыторыю Турцыі. І гэта можа быць да 3 раз. Што? Это прописано в законодаўчых актах. Глядзіце, гэта трэба чытаць турэцкую заканадаўства, але тое, што яны казалі людзям, якія не змаглі перасячы мяжу, то калі людзі ішлі трэці раз, туркі казалі, калі вы зараз пойдзеце, гэта датычыцца адной спадарні, з якой такое здарылася летам, у сярэдзіне лета, у ліпені, яна адзіная, хто спрабаваў 3 разы прайсці мяжу. Да, яны сказалі, што зараз, калі вы паспрабуеце зноў і вас не ўпусцяць, то гэта будзе апошні раз, калі мы вас таксама ўпусцім на зварот. І вы будзеце дзесьці ў буфернай зоне знаходзіцца, потым гэта, мы не, як бы не. І мы сутыкнуліся яшчэ з тым, што памежнікі турэцкія, яны ставяць нейкі штамп і ўносяць вас у базу, што афіцыйна па свайму пашпарту вы ў Турцыі не можаце купіць сім-карту. З гэтым сутыкнуліся, да. З гэтым сутыкнулася вось гэта спадарня, і з гэтым трошкі маў сутык і калісьці Яўген Гацак, якога не пусцілі яшчэ ў 23-м. Мне здаецца, 23-м. Ну так, тады здаецца. Здаецца так. Таму вось такая, таму здесь заўсёды трэба разлічваць на тое, што і сілы свае, і хочаш ты сапраўды гэта ўсё перажыць і апынуцца ў нейкай нават невядомасці, то трэба доўга. Рызыкоўна. Таму калі людзі зараз пішуць, ой, прабачце, мяне не пусцілі, куды мне далей, то ўжо нават людзі, калі едуць самі абнуляцца, зараз рабіць візаран, яны кажуць, я ўжо мяркую рабіць, што альбо потым Сербія, альбо Чарнагорыя, альбо штосьці яшчэ. Ну, вось такое вось зараз атрымліваецца. У нас ёсць свае парады, як падрыхтавацца, як бы, да гэтага падрыхтавацца цяжка. Таму што карысна. Да, глядзіце, все беларусы, з большасці, яны маюць нейкія ІП, так? Яны маюць рахункі ў грузінскіх банках. Некаторыя, скажем, з маіх знаёмых вельмі, частка, можа, такая дастаткова вялікая, яны ўжо набылі нейкія кватэры ў Батумі, там у Тбілісі, можа, машыны нават купілі. І я кажу заўсёды так, то падрыхтуйцеся такім чынам, каб у вас была даверанасць на чалавека, які застаецца ў Грузіі. Каб гэты чалавек маў права, напрыклад, закрыць рахункі, падоўжыць вам карткі, калі штосьці, у вас там картка напрыканцы, і яшчэ штосьці. То есть вырашыць пытанні з банкам, вырашыць пытанні з падатковай, з домам юстыцыі.
Вырашыць ваши пытанні з маёмасцю, напрыклад, можа здаць у аренду, так, то есть не ведаю, можа прадаць нават. Вырашыць пытанні з аўтамабілем, таксама з самаходам, каб у вас было магчымасць гэта, ну, як бы трымаць... Каб не прапало. Каб не прапала, і, ну, каб вы разумелі, што. І яшчэ, конечно, калі гэта сям'я, то ніколі я ўсё ж такі раю, не ідзіце разам усёй сям'ёй на візаран. Ідзіце, напрыклад, муж там з дзецьмі, а потым жонка. Схадзіце паасобку, таму што гэта, ну, сапраўды трошкі будзе лягчэй, раптам вас не ўпусцяць, можа, усей сям'ёй. Ну, гэта будзе такое сабе, збіраць потым рэчы. Калі адзін чалавек, хтосьці сям'і, то хтосьці застаецца і нейкі вырашае, закрывае справы і штосьці яшчэ можа зрабіць. Потым абавязкова майце з сабой наяўныя грошы у далярах, лепей у далярах. Калі гэта Турцыя, ну, як бы, то у далярах. Бо карткі, яны-то працуюць, але гэтай камісіі заўсёды цяжкасці ёсць. Таму заўсёды... Дзеля цікавасці, ну, просто наяўныя. Якая мінімальная сума лепш, каб была? Ну, хаця бы 200-300 даляраў, каб у вас з сабой ляжала ў кішэні. То есть, ну, такое, тому что, на жаль, у Сарпе вельмі дарагія гатэлі. Мы сутыкнуліся, вось пакуль у нас там вот летом было з гаспадарні адной, яна была адна, і дастаткова так цяжка жанчыне гэтай было ўсё перажыць. Таму, як бы, ну, таму вось, а яна была без грошай, гэта было цяжка. Мы пералічвалі грошы на картку, а там усюды прымаюць толькі наяўныя, а дзе гэта зняць наяўныя, ну, то есть, таму прыгатуйцеся вот да гэтага. Некаторые кажуць, што можна самалётам спрабаваць, і зараз людзі будуць нашы, некаторыя беларусы ўжо такія, скажем, айцішнікі, больш заможныя, яны кажуць, я палячу рабіць візаран з самалётам з Батумі да бліжэйшага аэрапарта турэцкага нейкага. Ну, пра аэрапорт, калі не пусцілі, я ведаю толькі адзін выпадак, які быў 2 тыдні таму. Дзяўчына з Батумі, вось яе не пусцілі ў самалёт таксама, не далі ўляцець у Грузію і сказалі не забарона. Ну, як бы так, што гэта? Забарона, абмежаванне уезду, невядома. Прабачце, ніхто дакладна папер ніякіх амаль не дае. То есть гэта калі ўжо, да, калі ты патрабуеш, калі ты, ну, так уже настойліва, калі там 3 такія папыткі альбо 2 папыткі пераходу мяжы, даюць тады паперу, вот як давалі Яўгену Гацаку, як давалі там яшчэ гэтай жанчыне. Таму вось такой выпадак. Таму, калі вы хочаце атрымаць нейкую паперу, каб потым можа абскардзіць яе ў судзе, каб падаць нейкую заяву ў суд і абскардзіць гэты дзеянні памежнікаў, то абавязкова патрабуйце, каб гэта была ў выглядзе паперы. То есть вось тоже такая парада. Ну і, конечно, мець з сабой нейкія мінімальныя рэчы, гэта набор, што ты не на 2 гадзіны перасякаеш мяжу, а там самае неабходнае для сябе, там шчотка, зубная паста, нешта такое, ну таксама мець з сабой. Конечно, добрая парада, і зараз ёю вельмі шмат хто карыстаецца, калі вы даўно ў Грузіі, калі у вас ёсць ІП, калі ёсць нават маёмасць, калі ёсць дзеткі, ходзяць у грузінскія школкі. Атрымайце ВНЖ, гэта першае. А ВНЖ, як бы зараз было такое, што пытаюцца, чаму у вас няма ВНЖ? Ну, гэта вось усе кажуць, хто пераходзіў мяжу, а чаму вы не зрабілі ВНЖ? Тое, што быць гатовым да таго, каб адказаць на гэта пытанне не таму, што у вас магчыма жыць амаль год і не рабіць візы, гэта, ну, не зусім так, скажем, прыгожа. І я раю сказаць, што я зарэгістраваў тады ІП. У мяне пакуль няма такога здабытку, але я раблю ўсё, каб яго атрымаць, і потым я буду падавацца на ВНЖ. Или там, ну, вось, то есть у мяне планы, я хачу жыць у Грузіі, я буду падавацца на ВНЖ, ну, такое, ёсць такое, што расказвалі людзі, пісалі, што вось я вельмі, вось гэта сям'я, якую спачатку не пусцілі, а потым прапусцілі, яны сказалі, мы будзем, вось жонка з дзецьмі, мы ж будзем, дзеці ходзяць у грузінскую школу, што вы, мы будзем падавацца. Ну, як бы, конечно, ёсць такое, што пашкадавалі, я так разумею, дзетак, пашкадавалі, напэўна, маму і пусцілі. Мне здаецца, можна з імі звязацца, паглядзець, напэўна, пусцілі потым і тату, у сям'ю ўсё ж такі прапусцілі, але былі складанасці. Ну, я вось дакладна гэтага не ведаю, но яны не вярнуліся з пытаннем, што рабіць далей, таму я спадзяюся, што яны дома, у Батумі. Ну, зразумела. Ну, да, цікавы падыход. А калі чалавек падаецца на ВНЖ, па-першае, вельмі шмат у нас гавораць, што з гэтым аграменныя складанасці.
усакартвела для беларусаў. Что вы про это скажете? Складанасці былі 23 год, сапраўды гэта было 5-10%. ВНЖ давалі для людзей, якія прыехалі беларусы да вайны. То есть прыклад, скажем так, 21 год, калі людзі прыязджалі ў 21 годзе, калі Сакартвела пасля ковіду адчыніла свае дзверы для ўсіх, у тым ліку для беларусаў, якія з'язджалі з Беларусі, то для журналістаў, для розных, для айцішнікаў у 21 годзе ВНЖ было дастаткова просто зрабіць. З пачаткам вайны 22 з лютага і ўжо 22-23 было такое, што ВНЖ нават беларусам не падоўжвалі. То есть людзі, которые атрымалі з 21 на 22 год на год, потым яго не падоўжвалі. Але 24 год чамусьці змяніў стаўленне грузінскіх уладаў да гэтага, міграцыйнай службы, я так скажу. З чым гэта звязана, мы не ведаем дакладна. Можа з тым, што людзі ўсё ж такі там ужо 2-3 гады пражылі ў Грузіі, да, і гэта ўжо паказвала, што яны як бы і здабытак маюць, і дзеці ходзяць у грузінскія школы, на разных падставах падаюць і купляюць кватэры сапраўды. То у нас, напрыклад, у гэтым годзе, можа, там, скажем так, калі падаеш 20 заявак, то толькі з 20 заявак одна адмова. Гэта не кепска. Гэта вельмі то есть і зараз нават ёсць, конечно, кейсы, калі ёсць самае простае атрыманне ВНЖ, ёсць, калі мы трошачкі так бы не зусім спакойна да гэтага адносімся, як бы вельмі так падыходзім да папер вельмі так уважліва. Калі дзеці вучацца ў грузінскіх школках, якія маюць акрэдытацыю, тут я могу адразу сказаць, што наш асяродак Аксана Акуневіч, ён лічыцца, ён як бы належыць да школы грузінска-французскай, якія даюць даведкі аб тым, што гэта акрэдытаваная навучальная установа ў Грузіі. На падставе навучання ў школе вы можете атрымаць гэтую даведку афіцыйна і на падставе гэтай даведкі ісці за ВНЖ для дзетак. А потым па уз'яднанню сям'і ідуць ужо бацькі, мама, тата, малодшыя, якія ходзяць, можа, альбо яшчэ не ходзяць у садзікі, яслікі, альбо яшчэ кудысьці. Такім чынам, вось гэта вельмі дастаткова простыя кейсы, і па дзецях, па ўз'яднанню сям'і для дарослых няма ніводнай адмовы ў 24 годзе. А ў 23-м дзецям давалі ВНЖ, а бацькам адмаўлялі. Да, прикольно, конечно. То есть змены все ж у лепшы бок крышачку выглядае. Да, ведаеце, яно выглядае у лепшы. Чаму? Вось пытанне, чаму яно застаецца як бы... Да, хотелось бы зразумець, але пакуль не зразумела, да. І што будзе далей? То есть гэта першыя ВНЖ, якія людзі атрымлівалі вось зараз у 24 до 25 на пачатку, напэўна, ўжо з лютага у нас пачнуцца кейсы, калі людзі будуць, трэба падавацца на другі ВНЖ, так? Будзем глядзець, што будзе далей. І гэта будзе вельмі важна. Будзе такая ж вось статыстыка, будзе ли такая палітыка далей падоўжвацца з улікам таго, што прайшлі выбары. Выбары прайшлі, скажем, напэўна, не вельмі беларусы засталіся задаволенымі тымі выбарамі, якія адбыліся ў Грузіі, але што маем, то маем. І, напэўна, з гэтым трэба далей жыць і уладкоўваць сваё жыццё. Таму паглядзім, што будзе далей, пачынаючы ўжо з лютага дзесьці, з сакавіка так дакладна. Ну, это зразумела. А першы ВНЖ даюць на які тэрмін? Год. Глядзіце, справа ў тым, што і першы, і другі, і трэці, згодна закону аб... Прошу прабачэння, калі ласка, беларускія словы ўжо трошкі блытаюцца з іншымі мовамі. Яны заўсёды даюцца ВНЖ на 1 год. Згодна таго, што напісана ў іх у законе аб іностранцах, то іншаземцах, то напісана, што гэта заўсёды 12 месяцаў. За ўвесь час, як я займаюся ВНЖ ў Грузіі, у нас быў толькі один выпадак, калі дзяўчына з беларускім пашпартам, але з паходжаннем з Азербайджана атрымала другое ВНЖ на 18 месяцаў. З чым гэта было звязана? Мы вельмі думаем, што гэта было... І пры гэтым яна беларуская журналістка. І мы думаем, што гэта звязана з тым, што ўсё ж такі яе паходжанне было з Азербайджана. Хаця закон не кажа, што камусьці па нацыянальнасці альбо па нараджэнню адно,
якби час, тэрмін для ВНЖ другім, але заўсёды 12 месяцаў. Тыя, хто пішуць, што можа атрымаць сразу на 2 годы, на 5, на 12. Я такое чуў, Да. Асабіста чуў ад чалавека. Ён атрымаў болей. Не, ён гаварыў, што можа, але в выніку выйшла, што толькі гаварыў. Вось справа ў тым, што згодна заканадаўству такога немагчыма быць. Згодна заканадаўству. Але я вам скажу так, што некаторыя грузіны самі нават, яны кажуць, можна дамовіцца, каб вы разумелі, што можа і можна. Я не ведаю і я не правярала. Ну да, гэта пытанне на засыпку. Но ради цікавасці, хто разважае, рабіць яму ВНЖ, не. Што, в прынцыпе, дае ВНЖ, калі яго аформіў? Дае якія-то бонусы ў параўнанні проста знаходжання год? Ну, глядзіце, які бонус, як людзі нашы беларусы разважаюць, і я думаю, што гэта не дрэнны выйсце. Калі ты атрымліваеш ВНЖ, і, напрыклад, ну, ўсё ж такі не ўсе хочуць быць зачыненыя ў Грузіі ўсе 365 дзён у годзе, да? І яны хочуць кудысьці, ну, паехаць, у тую же Турцыю вывезці, можа быць, там дзетак да мора больш цёплага, альбо пабачыцца, можа, іх родныя могуць у Турцыю прыляцець, таксама пабачыцца. Ёсць такія кейсы нават, і яны баяцца потым, апусцяць ли мяне. Тады на падставе ВНЖ, першае, у цябе ёсць ВНЖ, ну, з ВНЖ павінны пусціць назад. У цябе ўжо ёсць легалізацыя афіцыйная ў Грузіі. Это першае. І па-другое, такія людзі могуць атрымаць шенген-візу, знаходзячыся ў Грузіі, напрыклад, любой краіны еўразвязу падацца на шенген. Ну, Польша так дакладна яна дае, Нямецчына дае, можна падацца на італьянскую візу. І таму, калі ў цябе ёсць віза, і калі нават цябе не пусцілі, ты як бы не зачынены ў Турцыі на 30 дзён, напрыклад. Не, глядзіце, цябе не пусцілі. У Турцыі ты можаш быць толькі 30 дзён. Табе надо з Турцыі кудысьці злятаць. І прабачце, вось гэты выпадак, тое, што атрымалася з Васілём, якога не пусцілі ў Грузію, і яго не пусцілі ў еўразвяз, ну там свае абставіны, і ён паляцеў у Азію. І вось нашы беларусы шмат разважаюць пра гэта, яны кажуць, мяне не пусцяць, я палячу ў Азію. Окей, но Азія таксама ўжо, здаецца, не вельмі такая утульная для беларусаў. Ну, я б тут могу згадаць Михалевича, адваката, які в адном з эфіраў сказаў, што амаль вся Азія для беларусаў рызыкоўная. Рызыкоўная, так. Акрамя Паўднёвай Карэі і Японіі. Ну, а туды нам без віз можна? Здаецца, я не чуў. Не, нельга. Ну, то есть, такім чынам, вернемся да ВНЖ. ВНЖ дае магчымасць атрымаць шенген. І як бы адчуваць, што, ну, калі штосьці здарыцца, калі нават з ВНЖ, проста ў 21 годзе, гэта быў травень альбо чэрвень, зараз дакладна не памятаю, у Батуме жыла сям'я, гэта беларуская сям'я з 2 дзеткамі, яны мелі ВНЖ, уся сям'я мела ВНЖ, таму што тады было дакладна атрымаць яго, і яны атрымалі, муж айцішнік, але, на жаль, муж паехаў, я не памятаю зараз, з аднім альбо з 2 дзіцёнкамі паехаў у Турцыю на закупы, як звычайна гэта робяць беларусы, вельмі часта зараз, і яго не ўпусцілі. У яго забралі ВНЖ, яны анулявалі ВНЖ, і жонцы далі колькі-то дзён на тое, каб яна пакінула Сакартвэлу і з'ехала. Яны дастаткова, гэта быў вельмі дастаткова громкі кейс, бо яны належалі да Панда Дога. Мы ведаем, хто гэта за кампанія, і таму нават ВНЖ не дапамагло. Да. Вот так. Вось ёсць такі адзін выпадак за амаль уже 4 гады, як я добра маю досвед з Грузіі, Сакартвэла. Таму вось, калі вы вельмі актыўны, калі вы журналіст, калі вы праваабаронца, і калі вы атрымаеце раптам ВНЖ на нейкай падставе, то ВНЖ таксама гэта вось не 100%. Вот просто не гарантыя. Ну, на жаль, што заўсёды застаецца нейкі адсотак маленькім,
магчыма, вельмі маленькі, што вас могуць таксама не пусціць. Але хутчэй за ўсё зараз такім людзям не дадуць нават ВНЖ. Ну, прабачце, ну, такое можа быць. До нас просто не звярталіся такія асобы за ВНЖ, як бы, то есть за дапамогай, там, за ўсім астатнім. Яны альбо з'язджаюць, зараз ужо ўсё дастаткова атрымліваюць візы і з'язджаюць, альбо, ну, вось, неяк так жывуць, што туды-сюды, допыты заўсёды на мяжы, заўсёды допыты. І тыя людзі, якія вельмі актыўныя і вядомыя, яны сапраўды па 2-3 гадзіны праводзяць на мяжы грузінскай. Гэта як бы такое, ведаеце, запрашэнне паразмаўляць, але, ну, я называю гэта допыт, прабачце, так. Ну, гэта ён і є, па сутнасці, як я разумею. Так. Як бы яго не преподносілі знешне. Так, так. Але, ну, беларусы звыклыя, зараз да беларусаў і народныя мяжы допыты ёсць, таму, ну... Ну, так, это не новинка. Не новинка. Хотел бы еще один момент удокладнить, вот с этим всем, включаючи ВНЖ. Є некоторая категорія людей, які можуть жити, і в їх є які-небудь виплати з Білорусі. Наприклад, по групі інвалідності, на дзіцёнка, калі ён нарадзіўся яшчэ там. Калі яны аформяць ВНЖ, гэта неяк паўплывае на гэтыя выплаты? Глядзіце, што по дзіцёнку, калі гэта тыя грошы, якія атрымлівае маці да 3 гадоў, то не жывучы стала на тэрыторыі Беларусі 3 месяцы, яна будзе пазбаўлена гэтых выплат, і яна, нават калі ёй будуць аплачваць на картачку беларускія ўлады, сацыяльныя, гэта фонд сацыяльнай абароны насельніцтва Рэспублікі Беларусь, то ён потом будзе патрабаваць гэтыя грошы на зварот. Каб гэта зараз прынялі гэта, ну не зараз, уже 23-й год прынялі, дакладна не памятаю зараз даты, прынялі такую норму, на жаль, і гэта немагчыма. Што датычыцца для людзей, якія маюць альбо якія інваліднасць, альбо нешта такое, пенсіі нават, то ніякіх як бы забаронаў на тое, што гэта паўплывае, няма. Афіцыйна пакуль няма. Да, ведаеце, час такі, што заканадаўства хутка вельмі Беларусі змяняецца, і адсочваць яго заўсёды трэба па тым як бы запыту, які ёсць. Я вельмі, ну я дакладна ведаю, што я жанчыне, мы зараз дапамагалі у перафарбленні такой пенсіі, яна па ўзросце. У мяне было 2, вось за апошнія, напэўна, 3 месяцы, у мяне было 2 чалавекі. Першая, гэта была дзяўчына дастаткова маладая, але ў яе ёсць невялічкая група, не памятаю, па якім, па зроку, напэўна. Ну, важна, яна ёсць. Да, яна ёсць, так. І мы перааформілі дакументы на падставе там даверанасці, зробленай у Грузіі, так, усё зрабілі, яна атрымлівае дальше гэтыя выплаты. Наконт ВНЖ, будзе яна яго атрымліваць, не будзе, не ведаю, яна працуе, як бы, ну, то есть, тут няма ніякіх забаронаў. Што датычыцца, і была жанчына, якая ўжо сталага ўзросту, якая пенсіянерка афіцыйна ў Беларусі, ёй таксама перааформілі пенсію, атрымалі новую картку ў Белаграпромбанку на падставе даверанасці, яна будзе далей атрымліваць гэтую сацыяльную пенсію, ну, не сацыяльную, а пенсію, якую яна атрымлівае. Пакуль забаронаў такіх няма. Скажу больш, што я у Грузіі, на жаль, такога няма, у іх няма як бы фонду сацыяльнай гэтай аховы насельніцтва, у іх ёсць нейкая мінімальная пенсія, да, калі ты можаш яе там, але яна складае, калі я не памыляюся, у 23-м складала 200 лары прыблізна. Разумееце, да, што гэта зусім капейкі. І у іх няма такога, вось, як ёсць у Беларусі, як ёсць у Польшы, у іншых краінах, якія як бы накапліваюць гэтыя пенсіі, як бы такое захоўваюць гэтыя пенсіі. Напрыклад, проста прывяду прыклад, што беларускую пенсію дакладна людзі нашы могуць, беларусы, перавесці ў Польшчу і атрымліваць яе у памеры мінімальнай пенсіі польскай. Каб вы разумелі, мінімальная польская пенсія гэта каля $560. Ох. Не ўсе маюць такую пенсію ў Беларусі, але, конечно, у Польшчы вельмі дарагое жыццё, таму, але гэта займае амаль год, але гэта пакуль гэта магчыма, пакуль не, як бы, ёсць пагадненне паміж дзяржавамі, і яны пакуль працуюць. Зараз я чула такую, як бы, навіну, што сказалі, што трэба разарваць вельмі шмат яшчэ дамоў з боку Беларусі, я чула такое заяву ўжо. І, конечно, ну, гэта таксама можа паўплываць. У Грузіі, ну, на жаль, такога нету дамоўленасці, таму што у іх няма, не так складаецца гэта ўсё, вось, гэтыя сацыяльныя выплаты.
Зрозуміло. Що ж, дякую. Бачу, що підійшов час, на який ви казали, то треба криху закруглятися. Сподіваюсь, ми ще коли-небудь зробимо на інші теми. Зробимо. Можемо, звісно, зробити. Що ж, до побачення. Доброго вам дня, Батумі. Велике привітання від мене у хуткім часі. Вельми жадаю там бути. І сподіваюся, що все отримається. Так, ну запись я спиню і спитаю ще одну Давай. річ і вас відпущу.